Культурныя скрыжаванні. Добрый дзень, шаноўныя радыёслухачы, з вами Алексей Стрэльнікаў. Сёння ў культурных скрыжаваннях вельмі важная для мяне тэма, таму што літаральна на мінулым тыдні падведзены вынікі конкурса сучаснай драматургіі Райтбокс, і гэта будзе фестываль таксама напрыканцы чэрвеня. І вось пра п'есы, якія былі адзначаны на гэтым конкурсе, і хацелось бы пагаварыць. Всяго ў нас 8 п'ес пераможцаў, лаўрэатаў. Яны ўтвараюць такі умоўны шорт-ліст, які можна будзе якраз цалкам і паглядзець у якасці такіх чытак, эскізаў спектакляў напрыканцы чэрвеня. Але вось падрабязна мне хацелася пагаварыць пра 3 п'есы, якія я асабіста вылучаю. Гэта не ўсе п'есы, якія я ухваляю, але хто цікавіцца, той можа паглядзець там у інтэрнэце. Я думаю, таксама гэтыя тэксты амаль усе ўжо даступны онлайн, і все гэта можна прачытаць. Пагаворым мы пра п'есы Влада Хмель «Всё нормально», Кацярына Чакатоўская «Апошні сняданак» і Алексея Макельчыка «Путаніца». Влада Хмель зусім маладая дзяўчына, якая напісала свой тэкст у рамках лабараторыі драматургічнай, якую вядзе Дзмітрый Багаслаўскі. Ён такі кіраўнік, і можа 2 словы пра гэты праект. Ёсць некалькі лабараторных праектаў, які курыруе Цэнтр беларускай драматургіі, і перш за ўсё гэта лабараторыя, якая адбываецца ў траўні месяцы, і гэта такая рэжысёрская драматургічная лабараторыя, калі прыязджаюць рэжысёры з замежжа, яны сустракаюцца з аўтарамі, якія жывуць у Беларусі, дарэчы, не толькі беларускімі, здаецца, аўтарамі. І вось адбываецца такі інтэнсіў цягам тыдня. І вось Дзмітрый Багаслаўскі прапанаваў іншы фармат, калі ёсць таксама нейкія моманты інтэнсіўныя, але больш працяглы час, у аўтараў ёсць магчымасць слухаць лекцыі, удзельнічаць у нейкіх дыскусіях і пакрысе рыхтаваць свае тэксты, якія вось у якасці там кіраўніка гэтай лабараторыі Дзмітрый Багаслаўскі, ён іх там правіць і робіць лепшымі. Ён, магчыма, сам лепш патлумачыць, што гэта такое, мы абавязкова яго паклічам, але самае важнае, што ёсць канкрэтны вынік. І вось п'еса Влада Хмель «Всё нормально» гэта якраз такі вынік гэтай вялікай працы, якую, мне здаецца, там нават ніхто не гарантаваў нейкага канкрэтнага такого, то, што адразу з'явяцца нейкія геніяльныя п'есы. І я скажу, што для дэбютнай п'есы гэта супервыдатны тэкст, і больш таго, мне вельмі прыемна, што ў рамках гэтай фестываля Райтбокс у нас, ведаеце, не было там спецыяльнай намінацыі за лепшы дэбют, але вось кожны куратар мусіў абраць нейкі тэкст, які яму падаецца вельмі важным. І мне вельмі прыемна, што вось за п'есу Влада Хмель адбылася нават невялікая такая спрэчка, і я мушу вось несці гонар, як бы быць куратарам гэтай п'есы. Гэта мой выбар, ён абсалютна шчыры, і для мяне вельмі важна, што вось п'еса Влада Хмель знаходзіцца ў гэтым спісе побач там з п'есам Нікалая Рудкоўскага, Андрэя Іванова, ўжо прызнаных аўтараў сучаснай драматургіі, і это абсалютна заслужана. Увогуле п'еса правяраецца з тым, якім чынам яна рэалізуецца на сцэне, то бок проста як тэкст для чытання п'еса таксама можа быць, але ўсе яе хібы, ўсе яе моцныя бакі, яны рэалізуюцца менавіта праз пастаноўку. Цудоўнейшую чытку гэтай п'есы зрабіла маладая рэжысёрка Ася Яковлева. Яны
з маладымі дзяўчатамі зрабілі вельмі такую экспрэсіўную, вельмі напружаную падзею, вельмі такую атмасферную чытку, якая, я вельмі спадзяюся, зробіцца сапраўдным спектаклем. У аснове гэтай п'есы стаіць вельмі, мне здаецца, важны канфлікт маці і дачкі, і мы все разумеем, што апошні час жаночая тэма, яна стаіць вельмі важна ў сучасным грамадстве, у сучасным свеце. Нейкім чынам нам прыходзіцца перайграць тыя усталяваўшыся правіла, і жанчына цалкам перасэнсоўвае сваю месца, ролю ў грамадстве, але гэта вялікія тэмы, якім займаюцца там самыя розныя там фемінізмы, яны канкрэтна рэалізуюцца нават у такіх стасунках, як сямейныя стасункі. І па сутнасці жанчына, яна мусіць адстаяць сябе у размовах са сваімі бацькамі, у сваёй сям'і, і гэта, уласна кажучы, з чаго чалавек пачынаецца. І менавіта на гэтым пабудавана гэтая п'еса, гэта дыялогі маці, дачкі, это маналогі дачкі, маналогі маці, гэта такія абсалютна кальцавыя сцэнкі, якія як рытуальна там і паўтараюцца. І самае важнае, самае цікавае, што з гэтым тэкстам адбылося, ён вельмі класна гучыць на вуха. Ён хлёсткі, ён дзёрзкі, і разам з тым ён трымае увагу, і нейкім чынам вось гэтая дзёрзасць, яна не адштурхоўвае, а она прымушае там больш уважліва сачыць за тым, што адбываецца. І вельмі цікава працуе як бы малады аўтар, яна не засяроджваецца на сваім уласным досведзе. Там відавочна, што ў п'есе ёсць жаданне зрабіць вось нейкае такое абагульненне філасофскае, сацыяльнае, і там яўна ёсць такія сцэны, якія вось менавіта прыдуманыя, але вельмі таленавіта прыдуманыя, у тым сэнсе, што там сапраўды як бы ўсё гэта чапляе, і ўсё гэта становіцца такім важным, класным глядацкім перажываннем. Некалькі разоў гэтая чытка прайшла, і наколькі я ведаю, на некалькіх пляцоўках, і былі вельмі такія спякотныя дыскусіі, якія цалкам сыходзяцца на тым, што сам па сабе тэкст это вельмі таленавіты, і тыя праблемы, якія ён паднімае, яны не даюць нам проста супакоіцца і проста як бы проста да гэтага ставіцца. Это праблема менавіта таго, што мы можам сабе дазволіць, што мы можам сабе дазволіць як чалавек, дзе вось ёсць край нашай свабоды, наколькі мы павінны падпарадкавацца, наколькі мы павінны, і што вось гэтае падпарадкаванне і гэтая патрэба кантролю, гэта нешта ўсё ж такі знешняе, это нейкія знешняя патрэба утрымліваць вось нейкі парадак, нейкі спакой, ці ўсё ж такі это нейкія унутраныя нашыя псіхалагічныя асаблівасці, это нейкія страхі, у палоне якіх мы знаходзімся, гэтаксама як не ведаю, гэта нейкая псіхіка, якая нас утрымлівае. Вельмі цікава з гэтым тэкстам было сутыкнуцца, паразважаць на гэтыя все тэмы і праблемы. І я не сваю думку скажу, але вельмі важна, што вось гэты голас маладога аўтара, ён вельмі шчыры, ён гучыць як бы ад першай асобы, і мы не ўспамінаем як бы то, якімі мы былі там, не ведаю, падлеткамі, што там перажывалі і іншае, і не чытаем там п'есу нейкага там сталага аўтара і ягоныя там дзіцячыя ўспаміны, а это вось менавіта
дакументальная праўда, што такое баліць сучасным маладым людзям. Я не хачу як бы аўтара абражаць наконт гэтага падлеткавага ўзросту, але мне здаецца, што зараз это ўсё расцягваецца там з умоўных там 15 до 25, і мне здаецца вельмі важна тое, што гэты тэкст зараз знаходзіць, мне здаецца, пакрысе яшчэ такую лёгкую дарогу да сцэны, да гледача. Я вельмі спадзяюся, што ён будзе вельмі інтэнсіўна грацца. Наступная п'еса Кацярыны Чакатоўскай «Апошні сніданак». Што мне ў гэтым тэксце вельмі падабаецца, это тое, што это рэдкі выпадак, калі беларускамоўны тэкст ад пачатку напісаны беларускамоўным аўтарам. Кацярына Чакатоўская, у яе ёсць добра пастаўленая свая размоўная беларуская мова, і ў выніку мы маем справу не з перакладам расійскамоўнага тэкста, а з такім прыкладам, што такое беларускае жывое маўленне ёсць само па сабе. Мне здаецца, што гэта ўвогуле адна з фундаментальных праблем беларускага тэатра. Да, у нас ёсць некалькі пляцовак, якія працуюць менавіта з беларускімі спектаклямі, з беларускамоўнымі спектаклямі. Як правіла, гэта ці то там пераклады, ці то тэксты, якія спецыяльна напісаны на нейкай такой высокай, узнёслай беларускай мове, а гэтага феномена як бы такой размоўного слэнга, то на якой беларускай мове, якімі беларускімі слоўцамі карыстаюцца нашы там падлеткі і іншыя, што такое ўвогуле жывая рэакцыя на нейкі іспуг ці штосьці яшчэ беларускі, што такое жывыя эмоцыі увасабленыя ў беларускай мове. Гэта вельмі складана, это па сутнасці кожны раз вынаходзіцца нейкі ровар. І вось Кацярына Чакатоўская, яна піша тэкст, яны прысвечаны перш за ўсё таксама праблеме сталення. Мне здаецца, менавіта гэтаму у першую чаргу, таму што канкрэтная праблематыка, яна тычыцца тое, якім чынам падлетак перажывае алкагалізм сваіх бацькоў. Мне здаецца, важная сацыяльная праблема, важнае сацыяльнае пытанне, і то, якім чынам яна рэалізуецца, праз сюжэт, праз гісторыю. У нас ёсць некалькі галоўных герояў, у нас ёсць там маладая супрацоўніка з школы, якая займаецца там псіхалогіяй, і у нас ёсць дзяўчына, і вось на іх стасунках выбудаваны сюжэт. І вельмі цікава тое, якім чынам п'еса напісана. У нейкай ступені у нас ёсць прыклад такіх незвычайных характараў, у тым сэнсе, што яны стрыманыя, яны вельмі акуратныя да сваіх, да чужых межаў, і у выніку тэкст можа зрабіць уражанне не вельмі эмацыйна такого інтэнсіўнага, там не пераліваецца ўзахлёб усе гэтыя эмоцыі, там няма адчування такіх падлеткавых гарманальных выбухаў ці чагось такого, але разам з тым вось гэтая, не скажу халоднасць, а скажу стрыманасць, яна дазваляе назіраць, як акуратна, але канструктыўна выбудоўвае Каця Чакатоўская канфлікт. Гэта п'еса напісана якраз у рамках такой вясновай лабараторыі, і я ведаю, што яна досыць доўга рыхтавалася і пісалася, і папярэдняя п'еса Чакатоўская, яна зроблена, яна больш нават у большай ступені сканструявана. Гэта быў такі дакументальны тэкст. І тут вось гэты дакументальнасць як метад ён застаецца. У тым сэнсе, што тут няма
мэты зрабіць нейкі закручаны сюжэт з нейкімі сакрэтамі, з нейкімі, але разам з тым вельмі важны момант наконт, я ўжо упамянуў гэтую досыць цяжкую праблематыку. У выніку гэтая праблематыка вырашаецца якім чынам, тым чынам, што героі яны не спрабуюць, скажем так, выратаваць свет, яны спрабуюць у гэтым свеце знайсці сваё месца і пабудаваць саміх сябе, і на гэта засяроджваюцца ўвага, і праз гэта у свеце становіцца менш месца для нечага злога і больш месца для вось некага такого канструктыву, дабрабыту, добрых стаўленняў, добрых стасункаў адзін да сябе, адно да аднаго. І мне здаецца, у гэтым ёсць такая класная ідэя таго, класны вобраз таго, які за кошт чаго робяцца вось нейкія перамены і нейкія станоўчыя змены ў нашым жыцці ў прынцыпе. Я не веру проста асабіста, менавіта можа праз гэта я такую схільнасць і дабрыню і цеплыню да гэтага тэксту адчуваю, тое, што вось прыйдзе вось нехта звонку, прыменіць нейкія законы, у нас раптам зробіцца менш там зла і алкагалізму ў прыватнасці там у нашых сем'ях, але вельмі важна тое, якім чынам мы знутры навучымся прынамсі размаўляць пра гэту тэму. П'еса пачынаецца з таго, што гэтая праблема якраз хаваецца, вось дзяўчына там саромеецца, она перастае хадзіць у школу, і вось гэта становіцца першым выклікам прафесійным для маладой дзяўчыны псіхолага, і то, якім чынам гэта все сканчваецца. Тут банальнае слово, абсалютна не да месца хэпі-энд, але у нас ёсць вось гэты адкрыты фінал, дзе гераіні ёсць такое адчуванне, што яны знойдуць выйсце з гэтай праблемы і змогуць падбудаваць сваё жыццё па-за нейкага там замкнёнага кола. І да апошняй п'есы я звяртаюся. Алексей Макейчык, п'еса «Путаніца, блытаніна». Яна таксама напісана ў рамках вясновай лабараторыі, і вось толькі там была скончана. Напісана яна ў супольнай працы з сербскай рэжысёркай Мілянай Чосіч. Зараз Міляна навучаецца ў ГІТИСе ў Маскве, і нават чытку гэтай п'есы яна зрабіла ў Маскве, і вось літаральна надоечы прэзентацыя гэтай п'есы ў рамках там прэзентацыі вынікі лабараторыі адбылася ў выглядзе відэачыткі. Мне вельмі прыемна, што за гэту п'есу таксама вельмі шмат хто выказваўся, і вельмі хочацца падтрымаць. Алексей Макейчык адзін з самых недаацэненых сучасных беларускіх аўтараў. Ён піша паспяхова апошнія некалькі год, але дагэтуль у нас вось акрамя нейкіх чытак не адбылося ніякіх спектакляў. І гэтая п'еса, яна вельмі просіцца на сцэну, таму што гэта толькі дзве ролі, мужчына і жанчына, і яна сабой нагадвае нейкую такую драматургію вельмі простую, камерцыйную нават. Мужчына, ён шукае дапамогі псіхолага, вось зноўку у нас псіхолог як дзейная асоба, і пачынае хадзіць вось на сесіі. І не хачу раскрываць як бы все дэталі сюжэта, але можаце сабе ўявіць
умоўна кажучы, якія тут могуць быць праблемы, тут узнікае нейкія і рамантычныя лініі, і светапоглядныя лініі. Але самае важнае, што ў гэтым тэксце ёсць, мне здаецца, глядзіце, мы цалкам момант нашай ідэнтычнасці адбудоўваем ад той прафесіі, якой мы займаемся, ад нашых прафесійных кампетэнцый. І ў выніку наша самаацэнка вельмі моцна залежыць ад таго, наколькі мы сацыяльна рэалізаваны, наколькі мы рэалізаваны ў нашай прафесіі. І менавіта, але тут вельмі важны момант. Справа ў тым, што нават нашая кампетэнцыя это не тое, это не нейкая там стабільная рэч. Чым больш цікавая наша прафесія, тым больш нейкіх выклікаў мы атрымліваем, і цераз нейкія перашкоды, цераз нейкія праблемы, цераз нейкія складанасці мы становімся лепш і лепш і лепш. Але вельмі часта мы становімся закладнікамі нейкай сітуацыі аднаразовай. Адзін раз мы испыталі нейкую паразу, і раптам мы купляем наш там сацыяльны капітал, мы апынаемся ў нейкай дэпрэсіі, апынаемся ў нейкай сітуацыі, у якой мы губляем кантакты з рэчаіснасцю. І вось пра гэта у нейкай ступені, мне здаецца, гэты тэкст. Два героя, яны цягам абсалютна невялічкая, мне здаецца, гісторыя, там некалькі десяткаў гэтых сцэн, і яны кожны раз выпрабоўваюць кампетэнцыі адзін аднаго, яны кожны раз тарпедзіруюць проста самаацэнкі адзін аднаго. Яны там адмаўляюцца сустракацца, зноў сустракаюцца, яны парушаюць асабістыя межы, яны парушаюць прафесійную этыку. І все гэтыя парушэнні, яны часам прыводзяць да таго, што абсалютна губляецца нейкі практычны сэнс ад іх сустрэч. Ты перастаеш быць упэўненым у тым, што вось там сапраўды хворы чалавек там прыйшоў да доктара, і доктар яму можа нечым дапамагчы. Але за гэты кошт выбудоўваецца нешта больш каштоўнае. Вось гэта багацце чалавечых стасункаў праз шчырасць, праз уласную ранімасць, па-руску уязвімасць, праз тое, што нам прад'яўляюцца нейкія непрыгожыя моманты з дзяцінства, з жыцця, з асабіства. Яны пачынаюць дзяліцца гэтымі момантамі, і на гэтым фундаменце раптам мы бачым выбудоўваюцца асобы, з'яўляюцца жывыя асобы, з'яўляюцца жывыя людзі. І самае цікавае, самы вялікі парадокс, што адбываецца як бы наадварот. Не прыйшлі там два чалавекі і пабудавалі стасункі, а раптам у нас прыйшлі нейкія людзі, якія прыкінуліся не тым, хто не ёсць на самой справе, пабудавалі стасункі, і стасункі апынуліся паспяховымі, пераконваючымі. У гэтых стасунках яны могуць рэалізаваць сябе, могуць адчуваць сябе ладна, і ад гэтых стасункаў яны смаглі адбудаваць тое, што ў них в прынцыпе не атрымалася зрабіць паасобку. Яны раптам пабудавалі саміх сябе. Это, магчыма, нават новыя, нечаканыя для них самі сябе. І у гэтым, мне здаецца, зноўку нейкі такі пазітыўны, канструктыўны момант гэтай п'есы у тым, што ўсё ж такі гэта такая гісторыя, зноўку, калі мы кажам пра нейкую такую канструктыўны сюжэт для камерцыйнай п'есы, там павінен быць нейкі хэпі-энд. І вось тут ён, на мой погляд, абсалютна да месца і дапамагае вырашыць гэтую складаную праблему з адказам на пытанне, хто ж я такі. І для мяне яшчэ адзін вельмі важны момант, які ёсць у гэтай п'есе. Мне здаецца, з аднаго боку ён выглядае такім досыць занадта
лёгкім, павярхоўным, папулярным спосабам працаваць з сюжэтам вакол, як это называецца, вакол там псіхалагічных праблем аднаго з герояў, але у нейкай ступені это вельмі важная тэма для нас сённяшніх. Гэта праблемы, якія былі ў нейкім нашым дзяцінстве, это праблемы, якія мы паспелі забыць, якія вяртаюцца да нас у снах, якія не даюць нам у нейкім ступені нармальна функцыянаваць, жыць тут і цяпер. І у гэтай п'есе атрымліваецца так, што самае горшае, што можам зрабіць у такіх варунках, это проста выцесніць нейкім чынам гэтую праблему, адмовіць яе, і менавіта гэта прывядзе нас у выніку да нейкага такого чалавечага, маральнага, псіхалагічнага, светапоглядавага банкрутства. Што робіць герой, што робіцца ў гэтай п'есе, па сутнасці адбываецца такая метадычная праца з гэтай ранай, з гэтай траўмай. Мы размаўляем пра гэта, мы выгаворваемся пра гэта. Я ўпэўнены, што у жыцці, у паўсядзённай практыцы такое не часта адбываецца, што ты там, не ведаю, намацаў сваю праблему, пагаварыў з псіхолагам, вы абнялись, паплакалі і можна ісці далей. На жаль, рэдка адбываецца менавіта так, але сам факт пра тое, што пра праблемы трэба пагаварыць, і тое, што было ў нашай гісторыі, я нават кажу ў маштабах краіны, да, мы можам проста там адвярнуцца ад гэтага, проста там паўтараць нейкія ісціны з падручнікаў. Між тым, найбольш важны і канструктыўны момант адбываецца, калі мы пачынаем прагаворваць менавіта дэталі. І вось гэтая дэталёвасць і падрабязнае паімённае называнне, хто там дзе, пры якіх умовах, што зрабіў правільна і неправільна, толькі вось гэта дапаможа нам нейкім чынам прызнаць правамернасць таго статуса-кво, які ў нас ёсць тут і цяпер. А зрэшты, мне здаецца, што ніхто не можа яго адмаўляць. Ёсць вось нейкі вялікі страх, і самы вялікі страх наконт там псіхалагічных праблем, чаго ён тычыцца? Тычыцца таго, што вось я прызнаюся ў нейкай праблеме, прызнаю сваю нейкую віну там 10-годнай, 15-годнай даўнасці, і хтосьці прыйдзе мяне там, не ведаю, і адбярэ ў мяне ўсё, што ёсць у мяне цяпер. Не. Мне здаецца, працуе это менавіта не так, але у нейкая ўнутраная упэўненасць, нейкае ўнутранае знаходжанне на сваём месцы, яны якраз з'яўляюцца вынікам вось нейкай вось гэтай псіхалагічнай вырашанасці. Калі ты прыйшоў, пагаварыў з чалавекам, які не проста там тебе сказаў, ах, ты маладзец, а які можа з табою цалкам не згодны, але ў гэтай спрэчцы адзін з адным у цябе атрымалася выбудаваць нейкую канструктыўны вобраз самога сябе. Мне здаецца, вось 3 пералічаныя п'есы, якія трапілі ў шорт-ліст Райтбокса, яны чым цікавыя, тым, што яны нават, можа, выглядаюць кожная з іх нечым вельмі, вельмі простым і вельмі, скажем так, непрыцізательным, па-руску таксама скажу. Але глядзіце, як за кожнай гэтай праблемай можна знайсці вялікі пласт сапраўды нейкіх светапоглядных філасофскіх момантаў. І гэта самае цікавае, што ў сучаснай беларускай драматургіі ёсць, і гэта цікава, што сучасныя беларускія аўтары, яны не перастаюць
рабіць. Напомню, Влада Хмель, п'еса «Все нормально», Катерина Чакатоўская «Апошні сняданак», Алексей Макейчык «Путаніца». Цікаўцеся беларускай драматургіі. З вами быў Алексей Стрэльнікаў. Вельмі рада вам всім, да пабачэння.